1 ліпеня, панядзелак, Белсадзум. Вітаю спадарства, Сергей Падсасонны, а ўжо праз момант і мае госці на відэасувязі, пра што гаворым сёння. Дзяцей нараджайце і паболей, кажа Лукашенко, але дапамогу шматдзетным сем'ям загадаў перагледзець. Новая міністрка пачула і ўжо выконвае. То бок, скарачаюць дапамогу, а ў беларусах бачаць толькі рэсурс. Рэха забойства трохгадовага дзіцяці ў Слуцку. Раней асуджаныя бацькі Сямёна Таратуты, а цяпер на лаве падсудных і службовыя асобы. Чаму не дапільнавалі? Еўропа збочвае направа. Выбары ў Францыі паказалі лідарства нацыянальнага аб'яднання Марын Ле Пен. Выпадак ці тэндэнцыя? Казаў, што кожнага трэцяга дзіцяці возьме пад сваё крыло, а цяпер дае заднюю. У гэтым месяцы запрацавалі папраўкі ў закон аб сямейным капітале, якія Лукашенко узгадніў летась. Частку датацыі ў шматдзетным сем'ям таксама скароцяць. Увогуле да грошай дапускаць нельга, бо ўсё прап'юць. Так думае Лукашенко пра беларускіх шматдзетных бацькоў. Гэта ён заявіў новай міністарцы сацыяльнай абароны Наталлі Паўлючэнцы. У хуткім часе тая адрапартавала. Цяпер сямейны капітал дадуць не ўсім. Яго не выплацяць бацькам, якіх прызналі дармаедамі, якія працуюць у гэтак званых недружалюбных краінах і сем'ям, якія трапілі пад катэгорыю сацыяльнай небяспечных. Папярэднія папраўкі ў закон ужо абмежавалі карыстанне сямейным капіталам. Цяпер датэрмінова патраціць грошы на пакупку жытла можна толькі пры нястачы квадратных метраў. Прадаваць нерухомасць, набытую на дзяржаўныя датацыі, забаронена цягам 5 гадоў. Як будуць стымуляваць нараджальнасць у краіне, дзе бушуе дэмаграфічны крызіс, невядома. А гэта тэма спадарства цягне за сабой вельмі шмат пытанняў, і па гэтаму на відэасувязі доктарка філалагічных навук, экспертка ў галіне медыа і камунікацыяў, гендерная даследчыца Ірына Сідорская. Вітаю вас. Прывітанне. Спадарыня Ірына, змяніць сістэму дапамогі шматдзетным чаму раптам, альбо, можа, і не раптам, бо гаворка ішла раней. Грошы проста скончыліся банальна, ці штосьці яшчэ? Думаю, так, няма ўжо тых умоў, няма ўжо тых рэсурсаў, якія былі раней, але да гэтага ўжо ўсё ішло досыць даўно, і я бачу гэта, таму што менавіта экспертка ў галіне медыа, а не, напрыклад, эканомікі, бачу перш за ўсё па змене рыторыкі, што калісь раней усё ж такі гаварылі пра тое, што мець дзяцей гэта вельмі добра, і што дзяржава будзе заўсёды дапамагаць гэтым бацькам, то зараз вось тыя ж самыя традыцыйныя сямейныя каштоўнасці, яны якраз пра тое, што як быццам усе беларусы і беларускі павінны жадаць гэтых дзяцей, што гэта абавязак менавіта бацькоў, абавязак грамадзян і грамадзянак, і што ўжо тут не трэба як бы разлічваць ні на якую дзяржаву, што гэта вось тое, што вы павінны жадаць, што вы павінны рабіць, самі і выхоўваеце гэтых дзяцей. Скажу тут вельмі груба, магчыма. Атрымліваецца, што дзяржава хоча, каб пладзілі рабоў для дуракоў, прабачце? Што хоча дзяржава, я думаю, што лепей за ўсё ведаюць менавіта гэтыя чыноўнікі, і усе разам толькі мы можам даць на гэта пытанне, але зразумела, што ад сацыяльна арыентаванай дзяржавы, якой калісьці была Беларусь, альбо хацела быць Беларусь, ужо вельмі мала чаго засталося. Рэсурсаў няма, людзі патрэбны, і глядзіце, калі раней рэсурсы былі патрэбны для грамадзян, то зараз наадварот грамадзяне з'яўляюцца рэсурсам для дзяржавы, і гэтыя самыя дзеці, якія будуць потым грамадзянамі Беларусі, яны таксама успрымаюцца як рэсурс. Зараз не што дзяржава можа даць вам, а чым ты, што ты даш для сваёй дзяржавы. І дзеці гэта вельмі важны рэсурс.
Гучыць проста жудасна ў гэтай сітуацыі, толькі калі дзяржава, напрыклад, нашыя суседзі, далёка не будзем хадзіць, тая ж Літва, напрыклад, якая на дзіцёнка плоціць 96 еўраў, не так шмат, але ўсё ж такі, альбо Польшча, якая плоціць у месяц, падкрэслю, амаль што 200 еўраў на дзіцёнка, і тыя беларусы, якія таксама тут нараджаюцца, атрымліваюць і да 18 гадоў будуць атрымліваць гэтыя сродкі. І сёння з'явілась літаральна статыстыка про тое, што беларусаў у Польшчы ўжо пражывае з дазволам на жыхарства 131 тысяча. Гэта вялікая лічба, па сутнасці плюс 100 тысячаў пасля 2020 года. Гэта будзе азначаць далейшы адток тых беларусаў, таго рэсурсу, як вы кажаце, які патрабуе дзяржава. Ну, зразумела, людзі шукаюць там, дзе ім будзе лепей. І вось між іншым, калі вы гаварылі пра 800 злотых, трэба яшчэ сказаць, што гэта без усялякіх умоў. Польская дзяржава не ставіць умовы, што вось вы будзеце атрымліваць гэтыя грошы, а вы не будзеце атрымліваць. І не трэба быць шматдзетнай сям'ёй, гэта кожны дзіцёнак проста атрымлівае. Абсалютна, і гэта не залежыць ад даходу бацькоў. Калі, напрыклад, гэта заможныя людзі, таксама яны будуць атрымліваць. Там няма вось такога, што вось выканай, значыць, гэтых 10 умоў, но можа тады штосьці і атрымаеш. Гэта для ўсіх, хто жыве ў Польшчы. І, конечно, гэта вельмі важна, бо зразумела, для таго, каб выхаваць дзяцей, ну, зразумела, гэта трэба шмат грошай. І якраз зараз, калі вось беларусы і беларускі выбіраюць, можа, аднаго альбо там 2 дзяцей, ну, яны разумеюць, колькі трэба укласці ў гэта дзіця. І бацькі на самой справе вельмі шмат укладваюць. Гэта і адукацыя, гэта там і розныя гурткі, это там розныя хобі, усё робіцца для таго, ну, як бы дзецям было добра. І зразумела, што гэта патрабуе рэсурсаў. Пры гэтым вось гэтая рыторыка Лукашэнкі, который выходзіць і абсалютна, ну, для яго, напэўна, сэнсоўныя рэчы, але для людзей, якія думаюць бессэнсоўныя, кажа, што ў нас шмат сямей шматдзетных, гэта я цытую, якіх да рубля нельга падпускаць, гэтыя грошы да дзяцей не даходзяць, іх прапіваюць яшчэ неяк. То бок атрымліваецца, што ён з усіх шматдзетных бацькоў, па сутнасці, зрабіў нейкіх п'яніцаў, якія толькі гэтым займаюцца, прапіваюць грошы. У мяне ўзнікае пытанне, а чым тады твае службы займаюцца, якіх у цябе цэлая дзяржава? Згодна з вами, на самой справе тут першае пытанне такая, чым як бы сацыяльная абарона, сацыяльная дапамога займаліся. Вы ж менавіта павінны гэтым займацца і вы павінны кантраляваць. Гэта першае. Па-другое, так, на самой справе імідж шматдзетных бацькоў, но ён і так не вельмі высокі ў нашай дзяржаве. І гэта, між іншым, таксама перашкаджае вось нараджаць больш дзяцей. А тут, калі вось як бы кіраўнік дзяржавы з высокай трыбуны малюе вось менавіта такі імідж, такі вобраз шматдзетных сямей, ну тут яшчэ як бы яшчэ 10 разоў падумаеш, а ці хочаш ты належыць вось да такой сацыяльнай групы. Ну, усё ідзе на тое, што вось як бы дзяржава, яна шукае вінаватых, шукае тых, на каго можна перакласці сваю адказнасць, а сама вось не хоча нічога рабіць. Вось на ўзроўні рыторыкі гэта тое, што вось вы павінны хацець гэтых дзяцей, вы павінны імі апекавацца, і вось вы гэта і рабіце. Вось яшчэ раз, не дзяржава для народа, а народ для дзяржавы. Ну і той выпадак, за якім мы сёння назіраем, калі на лаве падсудных прадстаўнікі менавіта службаў, я маю на ўвазе выпадак жахлівага забойства дзіцёнка ў сям'і таратутаў. Бацькі, гэтак званыя бацькі, бо тут цяжка гаварыць пра бацькоў, асуджаныя за гэтае забойства гэтага 3гадовага дзіцёнка. Цяпер і службовыя асобы там апынуліся, але толькі хіба дзякуючы рэзанансу, што пра гэта пачалі казаць медыі, у тым ліку мы.
Так, я з гэтым згодная, але глядзіце, на самой справе мы не ведаем усю інфармацыю менавіта па гэтай справе. Зараз, калі ў Беларусі ўжо няма незалежных журналістаў, якія маглі б даць нейкія падрабязнасці, а можа мы штосьці і з іншага боку бы узналі. На самой справе мы ведаем сітуацыю толькі вось з боку дзяржаўных медыа і вось з гэтых дзяржаўных уладаў. Таму як бы вось я, напрыклад, на 100% не ўпэўнена, што мы ведаем вось менавіта поўную карціну таго, што адбылося. Па-другое, безумоўна, гэта вельмі такі жудасны, вельмі рэзанансны выпадак, але яшчэ раз, яшчэ ў 2018 годзе хацелі прыняць закон аб забароне прафілактыцы хатняга гвалту, і першы, хто сказаў, што нам не патрэбен такі закон, гэта менавіта Александр Лукашенко. І менавіта ён сказаў: а як вы хочаце, значыць, быць з гэтым дзіцём, вы што, значыць, не разумееце, што гэты добры рэмень, гэта тое, што дапамагае выхоўваць дзяцей. Ну вось мы як бы атрымалі, што адбываецца, калі на самой справе людзі вось паступаюць згодна з гэтымі словамі кіраўніка дзяржавы. Таму яшчэ раз, гэта тое, за што павінны, канешне, службовыя асобы адказваць, безумоўна, але не на гэтым нізкім узроўню, а гэта, як бы уся дзяржава нясе адказнасць за тое, што адбываецца на самым высокім узроўні. І таксама пасля гэтага ніхто ж не сказаў, што давайце ўсё ж такі перагледзім, давайце прымем закон аб забароне хатняга гвалту. У нас афіцыйна можна біць дзяцей, за гэта як бы нічога не будзе. Тут таксама да самога Александра Лукашэнкі пэўныя сведчанні таксама гэтага існуюць у пытанні гэтага самага сямейнага гвалту. Безумоўна, мы не маем такіх беспасярэдніх доказаў, але тым не менш ёсць такія сведчанні. Але вяртаючыся яшчэ вось да гэтых момантаў са шматдзетнымі сем'ямі і дапамогай, бо па сутнасці Лукашенка ставіць новую міністарку працы сацыяльнай абароны Наталлю Паўлючэнку і дае ёй такую задачу. Ужо праз 4 дні міністрка тут жа прымае рашэнне і кажа, што сродкі сямейнага капіталу не будуць давацца ў сем'і, дзе бацька не працуе, ці сям'я знаходзіцца ў сацыяльна небяспечным становішчы. Дык атрымліваецца, каму тады дапамагаць у гэтай сітуацыі? Акурат гэтыя сем'і патрабуюць дапамогі? Абсурд. Так і адбываецца. У нас же ёсць, што называецца, правільныя беларускія сем'і, а ёсць няправільныя беларускія сем'і. І няправільных беларускіх сямей становіцца ўсё больш. І вось яшчэ вы пералічылі крытэрыі, па якім таксама можна стаць неправільнай беларускай сям'ёй. І на самой справе сацыяльная абарона, яна ж павінна падтрымліваць людзей, падтрымліваць у цяжкім становішчы, калі ёсць нейкія праблемы і гэтак далей. А яна кантралюе і яна карае. І людзі, канешне, яны не хочуць мець з гэтай сістэмай нічога агульнага, бо чакаюць ад яе не падтрымкі, а менавіта вось тое, што яна штосьці забярэ, за штосьці пакарае, там штосьці там яшчэ такое невыгоднае для яе зробіць. А што належыць вось гэтай новай міністаркі сацыяльнай абароны, яна ж па прафесіі фінансістка, яна эканамістка, і яна ўсё, што прафесійна яна ўмее, гэта менавіта перараспрадзяляць гэтыя грошы. У яе там няма задачы, як гэта павінна быць, развіваць чалавечы капітал у Беларусі. У яе задача, Лукашенко, калі вось яе прызначаў, ён жа даваў ёй, значыць, вось гэтыя водныя, акрэсліваў яе задачы. Ён гаварыў: вы добра ўмееце лічыць грошы, вось ваша задача так размеркаваць гэтыя грошы, каб іх хапала. Вось гэтым яна і займаецца. Толькі таксама трэба сказаць праўду нашым гледачам. Многія бацькі шматдзетныя пра гэта ведаюць, што сапраўдныя наяўныя грошы яны атрымліваюць толькі да 3 гадоў на дзіцяці, а жывыя грошы — гэта па сутнасці раз на год дапамога потым на збор у школу, 50% гэта на праезд, бясплатнае харчаванне ў школе. Вось і, уласна, амаль што ўсе грошы. Так што прапіваць няма чаго.
Так, на самой справе іх зусім мала, і вось да 3 гадоў, вось калі тое ж самае там у Польшы, у Літве, гэта да 18 А гадоў. калі вучыцца, то і далей. Да, так, а тут менавіта да 3 гадоў, ну, на самой справе вось і такі, я гавару, дрэнны імідж гэтых шматдзетных бацькоў і вось перакладанне адказнасці на людзей, што вось гэтая ваша справа, рабіце, а мы будзем толькі кантраляваць. Кажа гаспадарства Ірына Сідорская, доктарка філалагічных навук, экспертка ў галіне медыа і камунікацыяў, гендерная даследніца з намі на відэасувязі. Дзякуй, спадарыня Ірына, за гэтую размову. Правыя папулісты выйгралі першы тур парламенцкіх выбараў у Францыі. Паводле афіцыйных вынікаў, нацыянальнае аб'яднанне Марин Ле Пен набрала больш за 30% галасоў, значна абыходзячы партыю Макрона. Сітуацыя зазначае пэўную з'яву на еўрапейскім кантыненце. Гэта не першая перамога партыяў правага кірунку ў Еўропе. Летась правыя папулісты і ультраправыя ўвайшлі ва ўрад Фінляндыі і Славаччыны. Перамаглі на выбарах у Нідерландах і сталіся другімі паводле папулярнасці сярод палітычных партыяў Нямецчыны. Вынікі нядаўніх выбараў у Угоршчыне, якой сёння перайшло старшынёўства ў Радзе Еўразвязу, таксама былі нечаканыя. Альянс нацыянальнай партыі Орбана і хрысціянскіх дэмакратаў атрымаў менш за 45% галасоў. 30% перайшлі ўвогуле прадстаўніку крайне правай апазіцыі. Эксперты звязваюць папулярнасць правага кірунку найперш з міграцыйным крызісам, які апошнім часам разгортваецца ў Еўропе і простымі ідэямі, як з ім змагацца. І ўжо на відэасувязі Рыгор Ніжнікаў з Фінскага інстытуту міжнародных стасункаў. Вітаю. Вітаю. Спадар Рыгор, павінна гэта тое, што мы назіраем у Францыі, нас пужаць ці толькі насцярожваць? Ну, в прынцыпе, пужаць, таму што я думаю, што гэтыя выбары паказваюць, што крайне правыя прыйдуць да ўлады ў Францыі. Мабыць, не гэтым разам. Мы яшчэ не ведаем, як пройдзе другі тур, але тое, што яны будуць на чале ўрада праз тыдзень ці праз 4 гады, гэта ўжо факт. То бок атрымліваецца, што правыя сілы паступова вельмі набіраюць моц, і пры гэтым, калі б, не ведаю, яшчэ 15 гадоў таму сказалі, што такое магчыма, то многіх магло б гэта здзівіць. Чаму мы назіраем такую тэндэнцыю паўзучую па сутнасці ўверх? Так, то мы гэта бачым не толькі ў Францыі, але і па ўсёй Еўропе. То бок выбарцы ў Еўропе, мы бачым гэта і ва ўсходняй, і ў заходняй, і ў цэнтральнай, незадаволены тым, як эліты спраўляюцца з унутранымі праблемамі. І, канешне, мы тут бачым некалькі асноўных блокаў. Гэта міграцыя, канешне, гэта эканамічныя і сацыяльныя праблемы. І па ўсім трох накірунках эстаблішмент, кіруючы, не змог прапанаваць выбарцу рашэнні, якія б яго задаволілі. А крайне правыя, якія ідуць па вельмі папулістычных лозунгах, без рашэнняў, але кажучы рэчы, якія хочуць ад іх пачуць, то бок мы бачым, што калі нават партыя Ле Пен прыйдзе да ўлады, яна ніякую з праблем не вырашыць. Але выбарц хоча даць шанец камусьці, хто можа паспрабаваць зрабіць інакш. То можа і варта даць ім шанец, хай проста сябе пакажуць, альбо пакажуць хутчэй сваю няздольнасць штосьці змяніць, і выбарцы зразумеюць, што гэта чыстай вады папулізм, і па сутнасці тады няма ніякай небяспекі. Ну, гэта адзін з варыянтаў. Мы ж бачым, як гэта адбылося ў Скандынавіі, калі, напрыклад, у Фінляндыі ці Швецыі быў вельмі такі добры выбух крайне правых радыкальных партыяў да апошніх 10 год. І мы бачым, як яны, в прынцыпе, як у Фінляндыі, сталі часткай ураду. І гэта, па-першае, іх менш радыкалізавала, яны сталі больш цэнтрысцкімі, а па-іншае, выбарцы пабачылі, што, у прынцыпе, у іх няма нейкага ноу-хау. Таксама ўзнікае пытанне, бо мы абмяркоўваем гэта, таксама ліберальная частка аналітыкаў гаворыць пра небяспекі, але большасць
хоча таго, што абіраюць на выбарах. У такім выпадку ці не атрымліваецца, што калі ў Францыі гэта Марин Ле Пен, у іншых краінах гэта іншыя папулісты альбо нацыяналісты, ці гэта не люстэрка грамадства, ці гэта не люстэрка сённяшняй Еўропы? Я б казаў, што можна гэта бачыць з гэтага боку, але я б назваў гэта такім нейкім парадоксам дэмакратыі, то бок калі мы дакладна адмаўляем выбарцу ў іх выбары, тое, што, дарэчы, заўсёды толькі больш падпітвала гэтыя радыкальныя партыі на выбарах, то бок мы бачым, што Ле Пен ці АФД ў Германіі, ці у Швецыі 10 год таму, як толькі гэтыя партыі выйгравалі выбары, але мейнстрымавыя партыі аб'ядноўваліся, каб не даваць ім уладу, то гэта яшчэ больш падпітвала іх папулярнасць. То бок, якраз такі гэта паказвала такі, можна сказаць, усё больш вялікі гэп паміж элітамі і грамадствам. І грамадствы больш станавіліся антиэлітарнымі, таму што яны лічылі, што іх голас не ўлічваецца. Таму я лічу, што, канешне, хоць гэтыя партыі можна з імі не пагаджацца за іх ідэі, за іх ідэалогіі і гэтак далей, за іх галасуюць выбаршчыкі. Ім трэба даваць ім адпаведна шанец. Ці ў такім кантэксце, калі палітыкі бачаць, чаго патрабуюць ад іх выбарцы і адпаведна на гэта рэагуюць, напрыклад, як у Францыі Эмануэль Макрон, калі ён прымаў свае апошнія рэформы, то нават Марин Ле Пен сказала, што гэта мае рэформы, па сутнасці, тое, што вы прымаеце, вы проста іх капіруеце і паўтараеце, выдаючы за свае, хаця гэта не падабалася электарату самога Макрона. У такім выпадку ці мы не гаворым пра чыстае атрыманне за галасы і пра страту пэўных вартасцяў? Я б казаў, што гэта звычайная палітыка. Гэта вось якраз такі Макрон, які... Я лічу, што, канешне, Макрон, яго будзе такая даволі... легасі будзе вельмі блёклай, то бок і на вонкавай, і ўнутранай палітыцы. Ён прыйшоў якраз такі з вельмі папулярнымі ідэямі. Быць якраз цэнтрыстам, паказаць, што Францыя не павінна не ўпадацца ў крайнасці. Але, як мы бачым, ён пачаў, ось і апошнія рэформы добра гэта паказваюць, пачаў ісці па даволі такому папулістычнаму шляху. То бок, калі іміграцыя і бяспека, якую прапаноўваюць вырашэнне гэтых пытанняў, падабаюцца выбаршчыкам крайне правым варыянце, то ён проста займае. І гэта для яго был такі варыянт, як проста, можна сказаць, захоўваць уладу, паказваць, што ён можа кіраваць краінай. Але, як мы бачым на гэтых выбарах, які, як лічу, было, і ўсе, я думаю, лічаць, было вялікай памылкай прызначаць, гэта для яго толькі backfire, таму што проста гэта вызвала расчараванне, якраз паказвае, што трэба ісці за ідэаламі, які ты яшчэ абяцаў сваім выбаршчыкам толькі 2 гады таму. Калі ты іх здраджваеш, то ты страчваеш электарат. Ну і нарэшце вельмі істотнае для нашага рэгіёну пытанне, безумоўна, тое, што будзе далей з падтрыманнем Украіны. Бо калі гавораць пра Марин Ле Пен, ну то гавораць адразу ж пра сувязі з Крамлём. Я думаю, што Марин Ле Пен у гэтым выпадку не з'яўляецца занадта адчувальнай пагрозай. Я думаю, што якраз такі вось якраз нямецкі варыянт крайне правых АФД, там, дзе сапраўды можна казаць, што партыя фінансавалася, партыя ў нейкай залежнасці, ці яе чальцы знаходзяцца ад Крамля, гэта вядомая пагроза. Я думаю, што для Марин Ле Пен был такі, як, можна сказаць, брак по разліку з Пуціним, з Крамлём до вайны, калі гэта яшчэ было папулярна сярод яе якраз такі электарата. Зараз яна ўжо ад гэтага адышла. Іншая справа, што якая будзе палітыка вонкавая ў дачыненні да Украіны урада Бардела, калі ён прыйдзе да ўлады, як гэта будзе сумяшчацца з палітыкай Макрона, гэта іншая справа. Але тое, што прарасійскай не будзе, гэта іншае. Гэта пытанне, я думаю, што можна сказаць вырашальна так. А калі агулам глядзець на тэндэнцыю павароту Еўропы ўправа, так сказаць, то як гэта можа ў цэлым уплываць на падтрыманне Украіны?
Ну, калі мы кажам пра сярэднесрочную перспектыву, то, канешне, гэта можа сказацца вельмі негатыўна. Проста паказвае, што еўрапейцы, яны больш турбаваны становяцца сваімі ўнутранымі праблемамі. Іх менш цікавіць праблемы, што пытанне адносінаў з Расіяй, там, з Кітаем, нават з Злучанымі Штатамі. Яны хочуць вырашэння сваіх пытанняў, каб грошы шлі на вырашэнне пытанняў Францыі. Ну, калі Пуцін прыедзе ў тую ж Варшаву з танкамі альбо ў Вільню, то гэта ўжо будзе праблема еўрапейцаў, і лепш, каб гэтага не адбылося хіба. Ну, вядома, але пра гэта ніхто не думае, і да гэтага ставіцца даволі скептычна зараз. І галоўнае, што пытанне Ўкраіны было вельмі актуальным год таму, 2 гады таму, зараз не. І таму праз некалькі год, калі яшчэ не будуць вырашацца пытанні эканомікі і так далей, я лічу, што будзе ўсё больш запрос на тое, што казаў Трамп. То давайте траціць грошы на сабе і вырашэнне сваіх пытанняў. А Ўкраіна хай сама вырашае свае пытанні. Толькі трэба памятаць пра тое, што Ўкраіна вырашае таксама і нашае агульнае пытанне таксама. Дзякуй за гэтую размову. Рыгор Ніжнікаў з Фінскага інстытуту міжнародных справаў на відэасувязі. Дзякую, што застаецеся з Белсатам. Для вас працаваў Сергей Падсасонны. Зычу добрага вечара і сустракаемся ўжо заўтра ў эфіры.